У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў аўторку 30 ліпеня. У студыі працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. Лукашенко распякае навукоўцаў. Ён анансаваў кадравыя змены ў Нацыянальнай акадэміі навук, ды заявіў пра стварэнне камісіі, што ацэніць эффектыўнасць дзейнасці арганізацыі. Настало время спросить ученых за конкретный результат. С какими фундаментальными стратегическими разработками мы войдем в новые средние и долгосрочную программу развития республики? Готовы ли обеспечить свой технологический суверенитет нынешних реалий? Кіраўніком камісіі прызначылі Васіля Герасімова, які ўзначальвае камітэт дзяржкантролю. Першыя вынікі паабяцалі неўзабаве. Непагадзь працягвае уладарыць над Беларусю. Гэта ўсё цыклоннае імя Ігар, што прыйшоў у Беларусь вечарам нядзелі. Паводле звестак Міністэрства энергетыкі, цягам мінулага дня адбыліся адключэнні электрычнасці ў 1917 населеных пунктах. Прычына – моцны вецер. Найбольш пацярпелі цэнтральныя раёны краіны. Ратавальнікі цягам дня разбіралі паваленыя дрэвы. На шчасце, абышлося без ахвяраў, але ёсць параненыя. У Бабруйску дрэва звалілася на жанчыну, яна шпіталізаваная. А ў Карэліцкім раёне ад стыхіі пацярпеў ляснік. Неспрыяльныя ўмовы надвор'я захаваюцца ў Беларусі і сёння. Сіноптыкі распаўсюдзілі штармавое папярэджанне. Цягам дня над большую часткаю краіны чакаецца моцны вецер, месцамі дажджы і навальніцы. Пры гэтым узровень небяспекі паніжаны да жоўтага. Слуцкі гідрабольны клуб днямі павіншаваў падлетка з днём нараджэння, імітаваўшы пры гэтым ягонае затрыманне сілавікамі. Пасля гэтага да ўдзельнікаў клубу прыйшлі сапраўдныя карнікі ў форме. Набліжаны да сілавікоў тэлеграм-канал апублікаваў відэа з арыштаў. Прычынай назвалі нядаўні пранк з пераапрананнем у форму сілавікоў. 26-27-1. Может пол. Может пол. Некаторых удзельнікаў клубу змясцілі ў изолятор часовага ўтрымання. Астатніх застрашылі. У Вільні абвясцілі збор сродкаў на рамонт крамы беларускіх сувеніраў «Кропка». 400 еўраў, што пойдуць на аднаўленне шыбаў і сценаў, сабралі цягам некалькіх гадзінаў. Уладальнікі «Кропкі» былы палітвязень Зміцер Фурманаў і ягоная жонка Вольга. Днямі на іхную краму учынілі напад невядомыя. Яны разбілі шкло і размясцілі на сцяне абразлівыя надпісы па-літоўску на адрас беларусаў. Дарэчы, з памылкамі. Пошукам выканаўцаў цяпер займаецца паліцыя. Абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская назвала гэты напад правакацыяй рэжыму Лукашэнкі з мэтаю пасварыць беларусаў і літоўцаў. Беларуска Аліна Змушка не здолела пазмагацца за медаль і заняла 8-е месца ў фінальным заплыве на дыстанцыі 100 метраў брасам на алімпійскіх гульнях у Парыжы. Сёння ж нашыя спартоўцы выступілі ў папярэдніх спаборніцтвах па адзіночным акадэмічным веславанні. Тацяна Клімовіч і Яўген Залаты прабіліся ў паўфіналы. Прычым Залаты ў сваім заплыве паказаў найлепшы час. Тым часам свой першы медаль на алімпіядзе заваявала Украіна. Бронза ў шаблісткі Вольгі Харлан. Я присвячую це всій Україні, друзі, це вам. Я присвячаю гэта ўсёй Украіне, сябры, гэта вам. Присвячаю гэта нашым абаронцам, нашым ваярам ды ваяркам. Я присвячаю гэта тым спартоўцам, якія не могуць сюды прыехаць, бо іх забіла Расія. У агульным неафіцыйным медальным заліку Алімпіяды лідаруе Японія. У яе 6 залатых узнагародаў. Знішчылі штурмавую групу акупантаў. Ваяры тактычнай групы імя Мікіты Краўцова палка Каліноўскага паказалі працу мінамётнага разліку, што спыніў спробу расейскага штурму. Без каментара. Улады расійскага Курску заяўляюць, што ноччу сілы супрацьпаветранай абароны збілі сама меней 4 ракеты над вобласцю. А мясцовыя жыхары паведамлялі пра выбухі і ў небе над самім Курскам.
Днём раней у генштабе ЗСУ заявілі, што цягам апошняга часу Украіна нанесла ўдары па 4 электрападстанцыях у Курскай вобласці. Са звестак украінскіх вайскоўцаў гэтыя аб'екты сярод іншага забяспечваюць функцыянаванне чыгункі Расіі, па якой у сваю чаргу перавозяць узбраенні і вайсковую тэхніку. Тым часам Расія працягвае абстрэл цывільнай інфраструктуры Украіны. Ад адной з атак моцна пацярпеў жылы сектар у Чарнабаеўцы Херсонскай вобласці. Ёсць параненая. 16-гадовая дзяўчына ў цяжкім стане трапіла ў больніцу. У яе траўматычная ампутацыя рукі і аскепкавыя раненні тулава. $1 700 мільёнаў на дапамогу ў адбіцці расійскай агрэсіі. ЗША абвясцілі, што вылучаюць адразу 2 пакеты вайсковай дапамогі ўкраіне. Згодна з паведамленнем Пентагону, кошт двух партыяў узбраення складзе 200 мільёнаў і $1,5 мільярда суадносна. Кіеў атрымае сродкі супрацьпаветранай абароны, артылерыйскія боепрыпасы і ракеты «Гаймарс», мінамётныя снарады і супрацьтанкавыя пераносныя комплексы. Усё ўзбраенне будзе адгружанае непасрэдна са складоў амерыканскага войска у межах паўнамоцтваў прэзідэнта ЗША. Элегантнай перамогі не выйшла. У Венесуэле выбухнулі масавыя пратэсты пасля абвяшчэння вынікаў галасавання на выбарах прэзідэнта краіны. Згодна з афіцыйнымі звесткамі цэнтра выбаркаму перамогу здабыў дзейны кіраўнік дзяржавы Нікаляс Мадура. Сутыкненні пратэстоўцаў з паліцыяй і вайскоўцамі адбываюцца на вуліцах як Каракасу, так і іншых гарадоў Венесуэлы. Чутная страляніна. Некаторыя вайскоўцы пераходзяць на бок народу. Пратэстоўцы грукаюць у рондалі, робяць барыкады ды зносяць помнікі Уга Чавесу, былому прэзідэнту краіны, ідэалагічнаму настаўніку Мадура і сябру Лукашэнкі. Трэба змагацца за дэмакратыю ў гэтай краіне. Трэба працягваць змагацца за моладзь маладых людзей і маіх унукаў і маіх дзяцей, якія з'ехалі з гэтай краіны. Што адбылося, нам зразумела. Відавочна, што мы перамаглі разам з Эдмунда Гансалесам. Паводле афіцыйных звестак Нікалас Мадура набраў 51% галасоў выбарцаў. Лідарка апазіцыі Марыя Мачада, якой улады не дазволілі балатавацца на прэзідэнцтва, агучыла лічбы незалежнага падліку галасоў. Паводле яго за прадстаўніка апазіцыі Эдмунда Гансалеса прагаласавала больш за 6 мільёнаў венесуэльцаў, тады як за Мадура менш за 3 мільёны. Мадура аспрэчвае вінавачванні ў фальсіфікацыях ды адклікае амбасадараў шэрагу краінаў Паўднёвай Амерыкі, якія не прызналі вынікі выбараў. Пратэстоўцаў ён назваў злачынцамі і тэрарыстамі, а таксама запэўніў, што ведае, як з імі справіцца. ЗША, Бахрэйн, Вялікая Брытанія і іншыя еўрапейскія краіны заклікалі сваіх грамадзянаў неадкладна пакінуць тэрыторыю Лівану. Прычына – эскалацыя канфлікту паміж Ізраілем і Хезбулой. Ізраільскае войска ў любы момант можа нанесці ўдар па Ліване, як адказ на ракетны абстрэл баевікамі галянскіх вышыняў. Тады ў выніку трапляння ракетаў на спартовую пляцоўку загінулі 12 асобаў, у асноўным дзеці. Больш за 30 атрымалі раненні. Ізраільскі бок назваў атаку парушэннем абсалютна ўсіх чырвоных лініяў, ды прыгразіў Хезбуле наступствамі ажно да паўнамаштабнай вайны. Прагназуючы магчымую эскалацыю, многія еўрапейскія авіякампаніі адмянілі палёты ў Бейрут. Беларус раскапаў магілу Вінсента Ван Гога. Мастак-акцыяніст Алексей Кузьміч апублікаваў відэа свайго новага перформансу. Кузьміч з рыдлёўкаю, увесь у белым і з пабеленым тварам прыйшоў на могілкі ў французскім гарадку Авер-сюр-Уаз, дзе пахаваны славуты нідэрландскі мастак. Перформер абвясціў наведнікам могілак, якія сталі нявольнымі сведкамі акцыі, што стаміўся жыць у свеце, дзе не засталося сапраўдных мастакоў. Але, маўляў, зараз усё зменіцца. Кузьміч уключыў будзільнік, а сам пачаў раскопваць аздобленую сланечнікамі магілу, заклікаючы Ван Гога вяртацца. Неўзабаве Кузьміча затрымала паліцыя. Ван Гог! Bring us back!
І гэта ўсе навіны на гэтую хвіліну. Пра развіццё падзеяў распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачылі як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Я ж на гэтым з вамі развітваюся, беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.